Майдану у Беларусі не дапусціць, кажа Александр Лукашенко, ды страшыць беларусаў людзьмі ў пагонах. Вітаю спадарства, гэта Белсадзум, Сергей Падсасонны, а ўсе гэтыя заявы кіраўнік краіны зрабіў на сустрэчы са старшынём камітэту дзяржбяспекі Валерием Вакульчыкам. Государственная безопасность – основа основ. И комитету государственной безопасности в этом плане принадлежит вместе с президентом ведущая роль по защите независимости и суверенитета нашего государства. Мы знаем цели, которые преследуют тут отдельные ветродуи. Эти цели нам ясны. Устроить нам майданчик в преддверии президентских выборов или в день президентских выборов. Ну как получится у них. Так они планировали. Хочу вот на этой встрече вас предупредить и всех, кто нас услышит. Всех этих майданутых хочу предупредить, что Майдана в Беларуси не будет. У той час, як Святлана Ціхановская піша адкрыты ліст да Міністэрства ўнутраных справаў ды Белтэлерадыёкампаніі, у якім гаворыць пра адкрытую правакацыю супраць ейнага мужа. Нагадаю, правакацыя адбылася 29 траўня ў горадні ў часе збору подпісаў. Нібыта з'явілася жанчына з пытаннямі, аказалася, што гэта была правакацыя, і ўжо праз момант міліцыянт, які таксама быў у цэнтры падзеяў, ляжаў на зямлі, быў нібыта збіты. Таксама ёсць крымінальная справа, і гэта выклікае найбольшае абурэнне, бо відэазапісы і сведкі кажуць зусім іншае. Гэтую правакацыю і наступнае незаконнае затрыманне і завядзенне крымінальнай справы супраць кіраўніка маёй ініцыятыўнай групы я расцэньваю як грубую спробу зацікаўленых асобаў перашкаджаць ажыццяўленню мной выбарчых правоў. За зборам подпісаў у розных гарадах сачылі мае калегі Зміцер Міцкевіч у Берасці, Ларыса Шчыракова у Гомлі, Аліна Скрабунова-Магілёў, Галіна Бакунчык, Менск. Вітаю. І пачнем з Менску. Галя, якія асаблівасці у зборы подпісаў назіраліся ў сталіцы? Перадусім, гэта вялікая колькасць людзей. Вот калі мінулы раз прыйшла, можа, 1002, то гэтым разам, хіба ўтрая больш. І вот калі уявіць гаравецкі квартал, ён прыкладна 2-3 кіламетры ў кожным горадзе, то фактычна ён быў закальцаваны вот этой чаргой. 2-3 чалавекі ў шэрагу і фактычна по ўсяму перыметру. То можна уявіць, якая колькасць людзей. І многія казалі так, што яны прыйшлі менавіта на знак пратэсту пасля затрымання Сергея Ціхановскага. Людзей вельмі абурыла гэта сітуацыя, як гэта адбывалася, і вось яны прыйшлі выказаць такім чынам сваю салідарнасць. Людзі розных узростаў, сем'ямі, вот літаральна з вазкамі дзіцячымі, 18-гадовыя, 40-50 і далей з далёка пенсійнага ўзросту. Я асвятляю ўжо як журналістка 7-ю прэзідэнцкую выбарчую кампанію, у мяне ёсць чым параўнаць. Я вельмі добра пазнаю, дзе людзі актыўна ўдзельнічалі ў розных палітычных акцыях вот за гэтыя ўсе 26 гадоў, і дзе яны выйшлі ўпершыню. Так вось сапраўды, многія выйшлі ўпершыню. Яны так і казалі, што да, мы прыйшлі ўпершыню. Тым не менш, вот, патрабаванні і тое, чаму яны выйшлі, яны казалі роўна тое, што апазіцыя на сваіх палітычных мітынгах і акцыях казала ўсе это 26 гадоў. Яны казалі, хочам свабоды слова, хочам законнасці ў судах, свабодных, справядлівых выбараў. Это даслоўна. Ну і далей вельмі многія выказвалі ўжо больш якія тонкія дакладныя прэтэнзіі да таго дзейнай улады, якая ёсць. Ну і асабліва адметнасць учорашняга дня – это салідарнасць. Яна сапраўды проста вот вітала ў паветры, паколькі і паміж людзьмі, і паміж тымі кіроўцамі, якія праязджалі там увесь вот этот цэнтр Менску учора проста гучэў авацыямі, апладысментамі кіроўцам і гудкамі аўтамабіляў, якія праязджалі міма. Дзякуй, Галя. А цяпер Магілёў і Аліна Скрабунова. Аліна, як у Магілёве выглядала сітуацыя? Нягледзячы на тое, што ішоў вельмі моцны дождж, людзі стаялі ў вялікай чарзе. Што цікава, што яны ўжо другі раз збіраюцца на
адной з цэнтральных плошчаў гораду. Гэта плошча знаходзіцца прямо перад Магілёўскім гарвыканкамам, і гэтае месца абралі самі падпісчыкі канала «Страна для жизни». То бок Сергея каманда Ціханаўскага вызначыла іншае месца для збору подпісаў, але людзі настаялі на тым, каб яно пікет перамясціўся на плошчу цэнтральную перад гарвыканкамам, каб гэта было бачна ўладзе, каб гэта было бачна проста жыхарам горада не заангажаваным пакуль што, якія, магчыма, не ведаюць, што тут адбываецца у скрыжаванні, скажем так, пешаходных і аўтамабільных потокаў. Ну і людзі учора, калі казаць пра іх настрой, то яны збольшага выказваліся проста за змену ўлады. Але ў прынцыпе разам з пікетам Сергея Ціханаўскага, Светланы Ціханаўскай, там выставілі свае пікеты і групы іншых кандыдатаў, вылучэнцаў. І вось людзі чаргой стаялі менавіта да Светланы Ціханаўскай. То бок стаялі пікеты Мікалая Казлова, Валерыя Цапкала, Ольга Кавалькова сама прыехала, таксама паставіла свой пікет за сваё вылучэнне, але стаяла толькі адна чарга, і людзі пераважна пыталіся, каб падпісацца менавіта за Светлану Ціханаўскую. Канешне, яны все звярталі ўвагу на тыя рэпрэсіі, якія адбыліся напярэдадні ў горадні, і пры гэтым выказвалі, што яны не баяцца. А цяпер пераносімся ў Берасце, дзе працаваў Зміцер Міцкевіч. Зміцер, вітаю. Як у Берасці было спакойна, неспакойна, што можна было пабачыць? Вітаю, Сергей. На самой справе у Берасці было все даволі пазітыўна. Насамрэч, я быў вельмі здзіўлены, таму што у мяне, конечно, досвед не такі вялікі, як у Галі, але я шчыра скажу, што за сваю журналісцкую дзейнасць я ні разу не бачыў такога пратэсту, я ні разу не бачыў такога збору людзей у правінцыі. І вось гэта вельмі цікава, то што там менавіта ў рэгіёнах ты адчуваеш тое, наколькі людзі накалены, і таксама ў Берасці вельмі важны момант. Было шмат людзей не проста з самога Берасця, а шмат людзей, якія прыехалі з вёсак. І мне самому просто давялося з імі паразмаўляць, і гэта той самы былы ядзерны электарат Лукашэнкі, на які ён пастаянна абапіраўся, і да якога ён пастаянна звяртаецца. Гэта рэальна людзі з вёсак, якія мне там фактычна ў прямым эфіры скардзіліся на тое, што заробкі па 300 рублёў і выжыць проста немагчыма. То бок вось гэта тыя самыя людзі, якія раней лічыліся асноўнай выбарчай базай дзеючага рэжыму. А тут, оказывается, раптам так выйшла, што цяпер гэта асноўны пратэстны электарат. Гэта асноўная база, асноўная частка людзей, якія выйшлі падтрымаць Сергея Ціханаўскага і падпісацца ў падтрымку ягонай жонкі Светланы. Што цікава, сапраўды, калі ты глядзіш на гэтую чаргу людзей, то асноўная частка там гэта тыя самыя маладыя людзі ад 25 до 45. І вось гэта якраз такі тое, што ў прынцыпе дае падставы думаць, што пратэст насамрэч можа быць шырокім. Пры гэтым частка людзей кажа, што мы выступаем за мірны пратэст, але іншая частка кажа, што все-таки ім не здаецца, што мірны пратэст гэта тое, што можа змяніць сітуацыю, таму яны намераныя ў выпадку, скажем так, далейшага ціску і на самога Ціханаўскага, увогуле і на актывістаў, в прынцыпе, на вольныя выбары гатовы выхадзіць. Таму вельмі цікава будзе назіраць за гэтым далей, вельмі цікава будзе глядзець, як улады будуць на гэта рэагаваць і што будзе зроблена. Дзякуй. А ўжо цяпер Гомель, Ларыса Шчыракова. Ларыса, у чым асаблівасці гэтага абласнога цэнтра? У нас таксама вельмі масавы быў пікет па збору подпісаў за Светлану Ціханаўскую, але там збіралі і за Андрэя Дмітрыева, і за Валеру Цапкалу, здаецца, за Віктора Бабарыку, але ўсё ж такі найбольш людзей стаялі ў чарзе, каб паставіць подпіс за Ціханаўскую. У нас на самом пачатку, і гэта было, па маіх падліках, то есть пікет доўжыцца з 12 до 6, і я мяркую, што не менш чым некалькі тысячаў людзей пастаялі ў гэтай чарзе, таму што людзі ставілі подпіс і заходзілі. Але ўвесь час стаяла велізарная чарга, і тады мне падстава меркаваць, што некалькі тысячаў там было. На самом пачатку людзі арганізавалі такі свабодны мікрафон, бралі мегафон, нешта ў яго прамаўлялі,
І праз хвілін 20 пасля пачатку пікета з'явіліся міліцыянты, два міліцыянты, якія пачалі казаць, што гэта мітынг, што гэта незаконна, што там не парушаеце закон. І натоўп пачаў казаць ганьба, хто пазор, хто лююкал, хто свісцеў. І такая, ведаеце, такая канцэнтраваная ненавісць да гэтых людзей, такая у паветры лунала. Просто вот яшчэ маленькі крок, і ўжо і людзі перастануць сябе кантраляваць, таму што яны просто... Но асабліва гэта, конечно же, все наклалася на той інцыдэнт, які адбыўся ў Гародні, калі у выніку правакацыі, відавочнай правакацыі затрымалі Сергея Ціхановскага, і вельмі шмат людзей казалі, што іх змусіла, ну як змусіла, яны прыйшлі на гэты пікет, таму што іх абурыла гэтае затрыманне, і проста людзі вот эмацыйныя, яны выказваліся, і проста іх трэсла ад абурэння. Людзі прачнуліся, і яны не хочуць больш так, як было, і яны не хочуць больш гэтага трываць, і яны не баяцца. Сергей. Дякую. Лариса Щеракова з Гомля, Зміцер Міцкевич, Берасць, Аліна Скрабунова, Магілёў, Галіна Бакунчык з Менску. Дякую, калегі, за тое, што вы робіце, і за тое, што сочыце за інфармацыяй. Ну а ўжо цяпер аддамо голас тым, хто прыйшоў паставіць свае подпісы ў розных гарадах. Весь круг общения, все понимают, что так жить дальше нельзя, что нужны перемены и нужны честные выборы. Найперше нам поділ уладов потрібний. Тобто, щоб один чоловік все не вирішав. Найперше суди повинні бути, звісно, такі, щоб можна було звернутися і отримати там рішення по закону. Что с обосранными коровами 2 института закончил. Что это за президент? Один говорит, я никогда не вру, тут же про Теслу, тут же про батьку погибшего на войне. Ну что это такое? Все, надоело вор. Это не Тихановского задержали, это наш весь народ. Это весь народ. Плюнули в лицо всему народу, всей Беларуси. И мы сейчас вот видим, все собрались здесь. Не за Тихановского, за свою свободу, за наш народ, за Беларусь. Хоть кого, но не он. Потому что уже 26 годов пора. Мы уже устали, мне уже все равно руки складывать пора. Но детям моим как жить, скажите, пожалуйста. В такой, как сейчас, 25 лет протерпели. Сколько можно это терпеть? Да уже пора сказать, извините, я уже вам надоел и плохо, и мало что сделал. Вообще ничего не сделал. Извиниться перед народом и уйти. Должны быть конкретные лозунги. Не о таракане, а о конкретной личности, о Лукашенке. Должен быть вместо тапка символ Белоруссии, флаг, стяг наш бело-червоно-белый. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Режим як вогню боится правды, боится свободы, боится справедливости. И белорусам доведется выходить не на выборы с бюллетенем и с голосом, а на протест и на национальную забастовку. Ну, почти то же самое, как в России, вот все, весь беспредел. Мы не хотим, чтобы у нас то же самое было. Одним словом, надоел. Брежнев у власти был гораздо меньше, чем наш. Высказывать какие-то лозунги. Пожалуйста, занимайтесь. Массовые незаконные мероприятия. На відеосувязі Олег Волчак, правоабаронца, былы следчы праваабарончы цэнтр «Правовая дапамога насельніцтву». Добрый день. Добрый день. Спадар Олег, Сергей Тихановский признаны беларускімі праваабаронцамі палітвязнем. Что гэта можа даць? Улады пачуюць? Ну, это наша такая практика правозащитных организаций поддержать людей, кто страдает за свои выступления публичные, кто участвует в каких-либо
в политических акциях, протестах. Естественно, это такая моральная поддержка, это никак не влияет на прокуратуру или на Следственный комитет. Но в то же время я хочу сказать, что это существенно важный момент для самого Тихановского. Ось гэтыя метады правакацыйныя міліцыі для вас, як былога следчага, гэта навінка ці беларускія праваахоўнікі дзейнічаюць так заўсёды? Это не новинка. В 1999 году, когда мы с Виктором Гончаром проводили последний день без Лукашенко, 21 июля 1999 года, нас, группу активистов гражданского общества, также задержала милиция, избила, и в отношении меня и двух было возбуждено уголовное дело, что мы милицию избили. Таксама тут дадаецца ў сённяшніх умовах яшчэ тое, што ёсць шмат відэазапісаў, бо усе ходзяць з тэлефонамі, усе запісваюць. Відавочна, што гэта правакацыя. Відавочна, што Сяргей Ціханаўскі ніякага дачынення да падзення і збіцця гэтак званага міліцыянта не мае ніякага дачынення. Але ці тут паслухаюць увогуле праваахоўнікі гэта ўсё і пабачаць? Вы хороший вопрос задали. Мне вчера звонили люди из Гродно, и сегодня с утра звонили. Я на страничке Facebook буквально минут 5 назад поставил это видео и свой комментарий, как и правозащитника, исследователя, и обратился к свидетелям, вы правильно сказали, чтобы срочно коллективное обращение направили прокурору города Гродно, начальнику Следственного комитета, что они готовы дать свидетельские показания, что Тихановский не приставал никому, б, не нарушал общественный порядок, в, что он, член инициативной группы, имеет право находиться в Гродно и собирать подписи, г, гражданка Кузьмина, наоборот, сама приставала и совершила не административное правонарушение, а уголовно наказуемое. То есть она вмешалась в ход избирательной кампании, чем создала напряженную обстановку и подставила человека. И по видео очень четко видно, что сотрудники милиции вообще незаконно подошли к Тихановскому и первое, заметьте, начали применять физическую силу, удерживать его за руки. Ну и, конечно, по видео четко видно, кто, как он упал и что упал. Как актер кино, я вам скажу, что это такое спровоцированное падение, неестественное. Поверьте, я знаю, как падают люди, как падают каскадеры, профессионально и грамотно. Это неудачно режиссеры сделали эту картинку, и мы видим, что Тихановского просто вот тупо, и больше других слов нет, забрали с улицы и удерживают, понимаете, незаконно. В течение 10 дней прокурор города Гродно должен будет принять решение или взять его под стражу, так, и предъявить обвинение, или прекратить уголовное преследование за недоказанностью или за неучастием в данном инциденте. Это очень важный момент, поэтому попрошу и свидетеля, и видео, правильно вы говорите, у многих есть видео, все это надо не держать у себя, не выкладывать на Фейсбуке, это хорошо, но надо приобщить к материалам уголовного дела официально через адвоката Тихановского. Таксама вось гэтая жанчына-правакатарша вельмі хутка таксама была знойдзеная, вельмі хутка высветлілася, што гэтая асоба можа прадаваць свой час, як яна піша, за грошы, за $120 з гадзіны. Вось у дадзеным выпадку міліцыянт таксама дрэнны актор, як вы кажаце. Навошта гэтым людзям усё патрэбна? Хто выкарыстоўваецца ў якасці правакатараў? Я скажу, что это не простая провокация, это отчаяние властей. Они не знают, что сейчас делать, когда столько людей идет. И, естественно, у власти нет четкого плана, как реагировать. Это все сделано поверхностно. За 4 гадзіны до гэтай правакацыі Александр Лукашенко у Менску перад працаўнікамі кажа,
кажа пра гэты інцыдэнт, як аказваецца потым БТ дзяржаўнае тэлебачанне гаворыць, што гэта не гэта меў на ўвазе кіраўнік, а пра магілёўскае мерапрыемства. І таксама БТ кажа пра тое, што беларусы жывуць па законе, а не па панятках. А ўлады жывуць па законе ці па панятках? Тады ўзнікае пытанне. Да нет, да вы посмотрите, как происходит задержание людей в городе, в Минске, да. Вот даже интересный эпизод, где 2 сотрудника ГАИ задерживают около Комаровки или где-то человека. Ну, видно, что он ничего не нарушает. Он говорит, он меня оскорбил. Так на камеру тебя снимают, все люди снимают, женщины отбивают и говорят, чем он нас, как оскорбил. И вообще ГАИ какое отношение имеет? ГАИ, я вам объясню, что есть милиция по общественному порядку, там ОМОН, там патрульно-постовые службы. А ГАИ причем задерживать граждан? И за что? То есть сегодня действительно власть не поняла, что есть блогеры, есть независимый интернет, есть видео, YouTube-каналы, социальные сети. Сумеем скрыть неправду очень сложно. И это только еще раз раскручивает ситуацию. Заметьте, замминистра МВД предупредил, что какие-то силы раскручивают. Не мы раскручиваем, избиратели, а вы раскручиваете эту ситуацию до какого-то конфликта. Міністэрства ўнутраных справаў кажа пра тое, што тут Майдану у нас не будзе, Арменіі у нас не будзе. Гэта ж кажа Александр Лукашенко, і таксама падкрэсліваюць, што кантралююць сілавікі сітуацыю, ці сапраўды яны кантралююць, калі людзі выходзяць масава. А уже поздно что-то контролировать. Почему? Потому что я вижу даже по маленьким городам люди не боятся. Все, вот тут этот страх перешел черту определенную народа, и мы видим, смотрите, в Лиде, там, ну, еще более маленьких городах, люди по 1000, по 200 выходят, и больше человек, и стоят, и фотографируют, они уже не боятся. Проблема сегодня, власть просто не может четко сказать, что в стране происходит. Она видит, что людям нету работы, большинства, люди не могут выехать. Мы как бы, знаете, в резервации находимся определенно. И сдержать с угрозами, я думаю, наоборот, это очень осложнит. И вот в этот момент я хочу призывать избирателей, наоборот, еще 19 дней вы можете приходить смело, это законная акция, пикеты, ставить подписи. И вот давайте мы покажем 2 миллиона подписей будут. И во всех альтернативах. Подписывайтесь за любого альтернативного кандидата. Не судите, кто плох, кто лучше. Мы знаем, как считают голоса. Сегодня главное засвидетельствовать свои подписи. Эти подписи сохранятся у альтернативных кандидатов. Это будет наша сила и доказательство, что народ голосует за перемены в Беларуси. І будзем гэтага трымацца. Дзякую вам за гэтую размову. Праваабаронца былы следчы прававы цэнтр прававая дапамога насельніцтву Олег Волчак з намі на сувязі. Дзякую. Спасибо. На відэасувязі Ірына Сухій, грамадская арганізацыя «Экадом». Добрый дзень. Добрый день. Спадарня Ірына, вы пішаце ў сябе на Фейсбуку, што ўсе занятыя, як вы кажаце, дурыбарамі, а ўлады рыхтуюцца запускаць АЭС. Што выклікае вашу найбольшую трывогу? Вообще АЭС вызывает тревогу, но сейчас как бы конкретно какая опасность именно сейчас. Дело в том, что на площадке, бушует коронавирус. Даже Росатом сказал белорусам, примите больше мер, потому что порядка 100 человек инфицированы. Ну, белорусские власти говорят, что 18 подтверждено, остальные 80 на карантине. Но, тем не менее, то есть это большая цифра. И это значит, что могут быть инфицированы там не только рабочие настройки, но и специалисты, которые должны будут загружать топливо в реактор, которые будут его получать, которые будут запускать. И, в общем, в условиях карантина, в условиях, когда закрыты границы, может оказаться так, что если понадобится какая-то помощь, то получить ее оперативно не будет возможности. И, в общем, это дополнительные риски,
которых и так много. А што можна зрабіць у той сітуацыі, калі ўлады не чулі вас таксама на грамадскіх абмеркаваннях, улады вас не чулі пры тых парушэннях, на якія вы звярталі увагу, улады таксама не чуюць міжнародныя супольнасці, которая кажа, што не трэба гэтага ўсяго рабіць. Што можна зрабіць? Я адчуваю нейкае бессилие. Ну, я тоже. Я тоже, ведь на самом деле 10 лет все наши попытки сначала строительства каким-то образом это притормозить, включить здравый смысл, всегда разбивались полную там в стенку глухую или не глухую, или там типа арестовывались за какие-то, ну, за попытку отнести петицию в посольство. Ну, вот мы сегодня как бы запустили на Petition By петицию, обращение к Госатомнадзору не выдавать лицензию и обращение, ну, в смысле, это одновременно к Госатомнадзору и к Минэнерго, Госатомнадзору не выдавать лицензию, а Минэнерго не запускать АЭС, пока как минимум не стабилизируется ситуация с коронавирусом, даже если они получат лицензию, потому что, ну, это как бы те вещи, лицензию можно получить, но можно как бы пока ее не включать, да, не пользоваться этой возможностью. Ну, я не знаю, то есть вот я как неожиданно для себя на Фейсбуке, то есть на мой пост была такая реакция, как обычно бывают реакции на картинки с красивыми видами, и никогда на как бы посты про АЭС такой реакции не было, и вчера было, то есть 71 человек расшарил мой пост. И из чего я могу сделать вывод, что, в общем, людей это волнует. Понятно, что это люди там из моего бабла, но раньше и люди из моего бабла тоже не реагировали на эти вещи. И я надеюсь, что петиция как бы соберет достаточно большое количество подписей, и это уйдет в Минэнерго, Госатомнадзор, и, может быть, там, если там десятки тысяч будет подписей, то это все-таки как-то включит внимание к этому вопросу. А может быть, они и ждут, что мы что-нибудь такое сделаем, чтобы у них была возможность притормозить. Не знаю. Выбарамі, хоць яны фейкавыя, як многія кажуць, але тым не менш, трэба думаць пра бяспеку ўсіх. Дзякую вам за гэты каментар. Ірына Сухій, грамадская арганізацыя «Экадом». Ну і будзем сачыць, безумоўна, за тым, як будзе прасоўвацца збор подпісаў, як будзе выглядаць сітуацыя. Шмат справаў, якія выклікаюць абурэнне, і сведчаннем гэтаму усяму гэта шматтысячныя чэргі, якія стаяць па тое, каб аддаць свой подпіс. Подпіс, перадусім, канешне ж, пратэсту і салідарнасці з тымі, каго затрымалі, а за гэтыя выходныя ў Беларусі затрымалі каля 50 найбольш актыўных грамадзянаў. На гэтым стаўлю кропку. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Гэта быў Белсат Зум. Пішыце нам, калі ласка, на наш кантакт, пакідайце каментары, беражыце сябе і сваіх блізкіх. Да сустрэчы.